Добрыя зярняткі выйшаў себед сеяць. Рупіўся, стараўся, цешыўся надзеяй. Дробнае зярнятка прымецца, узыдзе, будзе плён вялікі, як жніва час прыйдзе. Першае зярнятка пры дарозе ўпала, з вёрткасцю малейчы. Ды шкада не знала, што зямлі паверхня пералётным птушкам, як сябрам гасцёўня, шчодрая кармушка. Выдзеўблі са смакам, спаталілі голад, вольна паляцелі да нябёс угору. След адзін застаўся, плыткі, мелкі, з ямкі. Себед не спыняўся, меў яшчэ зярняткі. Іншае, другое легла на каменне, хоць і неўзабаве прарасло насеннем. Коранем не выйшла, коласам не стала, сонейка прыгрэла і травінка звяла. А які адбыўся лёс зярняткам трэцім, разважае себед, ідучы па свеце. Церні заглушылі, цемраю варожай, не далі прабіцца зерню словам Божым. На апошнім кроку дробнае зярнятка, што ў зямлю адыдзе ціхаю загадкай. Мудры, цярплівы себед пачакае і на глебе добрай ураджай спаткае. Вы ж паслухайце сэнс прытчы пра себеда. Да кожнага, хто слухае слова пра царства і не разумее, прыходзіць ліхі і крадзе пасеянае ў сэрцы яго. Вось каго азначае пасеянае пры дарозе. А пасеяны на камяністых месцах азначае таго, хто чуе слова і адразу з радасцю прымае яго, але не мае кораня ў сабе і не трывалы. Калі настане ўціск альбо ганенне за слова, ён адразу спакушаецца. А пасеяны ў цернях азначае таго, хто чуе слова, але клопат веку гэтага і збанлівасць багацця заглушаюць слова, і яно становіцца бясплодным. А пасеяны на добрай зямлі азначае таго, хто чуе слова і разумее. Ён і плод прыносіць, і дае адзін 100, другі 60, а іншы 30.